Здорово, бандиты! Что? Я глуховато гучу? Ну, гэтую маску я делал специально для вас. Мои дороженьки, как вас не заразить. Ну, коли глуховато, то я с дымом, конечно. Короче, как вам не было сумненько на карантине, я вырашил вам распавесці про 6 беларускамоўных каналаў, про які вы доклады не чулі. Гэтыя каналы маюць мало подписчиков, але яны халера ачмураны як робяць. І гэты спіс адкрывае канал па-людску. Канал вядзе спадарня Кася, якая з'яўляецца медыцынскім псіхолагам, йог-рэабілітолагам і арт-тэрапеўтам. Сярод яе відэа вы пабачыце тэмы па арт-тэрапіі, псіхалогіі, антрапалогіі, барацьбы з прадузятасцю, стэрэатыпамі і дыскрымінацыяй. І пра ўсё гэта спадарня Кася распавядае па-беларуску. Наступны канал належыць Ілле Палажынскаму. Халера! Ён настолькі ачмураны, што нават канал падпісаны на беларускай лацінцы. Давайте глянем. На канале вы знойдзеце шмат аўтарскай беларускамоўнай музыкі. Магчыма, пасля прагляду відэа ваш плейліст папоўніцца новым выканаўцам. І не дарма, бо спадар Ілля прымаў удзел у фестывалі «Бардаўская восень 2015» у Бельску-Падляшскім у Польшы. Вандраваў па гарадах Беларусі з выступамі на курсах «Мова на нова», засвяціўся на тэлебачанні ў перадачы «Подых струн» на БТЗ, стаў намінантам «Адкрыццё году» па версіі партала tuzinfm.by. А яго песня «Зелёная гарбата» у свой час стала нават хітом. Мы пьем зеленую горбату, молочную тизы берем. Ну-с, а далее у нас ідзе канал Пальма Фініковая. Альбо Фініковая пальма. Здымаем відэа на саплях, дзяўчата. Канал парадуе вас такімі відэа, як беларуская мова мёртвая, рэакцыя на беларускамоўныя мемы, топ-5 найлепшых турэцкіх песен, коронавірус не дае мне рабіць контент, 20 нецікавых фактаў пра мяне, а таксама перагучку замежных відэа. І адно з іх падымае праблематыку дыскрымінацыі, а іншае падыме вам настрой, калі вы зловіце журбінку. Тады подпишитесь, ну дружа, подпишися, ну коли ласка. І тады ты не помреш. Што? У вожика з'явіўся канкурент? Божухна! Ну далей у нас ідзе канал Кукумба Бай. Кукумба – гэта праект па агуцці і перакладах фільмаў, анімэ, мультоў і серыялаў, дзе, дарэчы, нават удзельнічаю я. І цяпер у нас ёсць свой YouTube-канал, дзе мы будзем публікаваць свае перагучкі відэа, крутыя моманты з агучаных намі праектаў. Табе сапраўды так цікава? Так? Дарэчы, мы падрыхтавалі для вас нешта неверагоднае. Онлайн-паказ Агучанага намі гатэля Хазбіна з 2-3 хвіліннымі майстар-класамі ад розных членаў нашай каманды пра тонкасці перакладу, агучкі і кіравання Кукумбай. Прыходзьце. Кожны з вас глыбока ўнутры мае нешта добрае. І я гэта ведаю. яшчэ адна таленавітая беларускамоўная блогерка Малгарэт Лея. На сваім канале Малгарэт распавядае пра адзенне. Яна выязджае ў горад, каб зняць відэа, якія дапамогуць вам вызначыцца з тым, якое адзенне пасуе менавіта вам. Што такое персанальны стыль? Дзе знайсці выгоднае адзенне ў офісным стылі? Як падабраць спартыўнае адзенне? На што звяртаць увагу, калі ты груша? Адказы на гэтыя пытанні вы знойдзеце на канале Малгарэты. Як бачыце, ва ўсім, што тычыцца стылю, я такая сабе аматарка перабывання ў палёце. Ну і гэты спіс закрывае Зук Дімыч. Прывітанне, даражэнькі. На сваім канале спадар Дмітрый падымае востра сацыяльнае пытанне. О, і пра каранавірус тут таксама ёсць. Вы тут знойдзеце розныя інтэрв'ю з цікавымі людзьмі, як, напрыклад, з Уладзімірам Русаковічам, які напісаў 1012 артыкулаў для беларускамоўнай Вікіпедыі. А яшчэ там ёсць відэа «Асноўная хвароба беларусаў». Ці вы ведаеце, што гэта за хвароба? Трасца? Я не ведаю. Пакрочылі глядзець відэа. Стойте, пакуль вы тут, не забудьте подписаться на канал, поставить подобайку и тискануть звоночек. Яшчэ пачуемся.